першыя пасляваенныя дзесяцігоддзі на гістарычным факультэце БДУ не было штатных выкладчыкаў-археолагаў. Заняткі са студэнтамі праводзілі навукоўцы з Інстытута гісторыі Акадэміі навук. Яны ж і кіравалі летнімі археалагічнымі практыкамі. Адна з самых буйных экспедыцый таго часу, у якой удзельнічалі і практыканты з БДУ, вывучала старажытны Мінск. Раскопкі праводзіў Эдуард Міхайлавіч Загарульскі, супрацоўнік акадэмічнага інстытута. Пазней ён перайшоў на працу ва ўніверсітэт і стварыў першую ў рэспубліцы кафедру археалогіі. А тады, у канцы 1950-х, пачатку 1960-х гадоў, пад кіраўніцтвам Эдуарда Міхайловіча студэнты даследавалі Мінскае замчышча. На працягу некалькіх палявых сезонаў яны пласт за пластам адкрывалі мінулыя беларускай сталіцы. Гэта была непростая задача. Старажытныя культурныя напластаванні дасягалі некалькіх метраў. Перад вачыма студэнтаў адкрываліся шырокія вуліцы, забрукаваныя драўляным насцілам. На адной з вуліц насціл абнаўляўся 14 разоў. Практыканты раскопвалі гарадскія сядзібы з хатамі і гаспадарчымі пабудовамі. Удзельнікі раскопак з цікавасцю даведваліся, што ў сярэднявечным горадзе пракладаліся дрэнажныя трубы для адводу грунтовых вод у раку. Таксама будучыя гісторыкі вывучалі канструкцыю вала і ўязной вежы. Сёння мы ведаем, што Мінск узнік як ваенная крэпасць. У многіх музеях мы можам бачыць рэчы сярэднявечных гараджан. І ў гэтым ёсць заслуга і студэнтаў Беларускага дзяржаўнага ўніверсітэта.